У адным з будынкаў музея гісторыі тэатральнай і музычнай культуры гасцёўні Уладзіслава Галубка цяпер можна ўбачыць, як пабітыя антыкварныя вочы, якія засталіся пасля рэстаўрацыі, абломкі лялечных цел, лысыя парыкі, спарахнелыя ўборы, рэшкі бісквітнага фарфору сталі творамі мастацтва. Некаторыя з іх нават у стылі стімпанку ці гранжу з элементамі гламуру. Тут надо уметь и лепить, и шить, и вот набиваю, я же игрушки набиваю, тоже со смыслом, с какой-то опилками, натуральными материалами, тоже закладываешь в них какую-то ценность такую. Потом нужно уметь одевать необычно, там, обувать, то есть кукольный кутюрье, тут тоже такая вот своеобразная профессия. Глаза, я в основном своим работам делаю сама глаза, то есть это офтальмолог, тут свою авторскую какую-то технологию создала. Вот это вот антикварный глаз, но он не просто антикварный, он битый, он из осколков, то есть я собрала вот из мусора, из ничего. Асобнае месца на экспазіцыі страшна прыгожыя лялькі займаюць аўтарскія медведзяняткі Тэдзі, адноўленыя тэдзістам, лялечнікам і дызайнерам Аллай Алёнінай, як і іншыя жывёлы. Прадстаўлены магічныя карціны гэтай мастачкі, якая падчас выставачнага праекта правядзе майстар-класы. Яна раскажа, як, напрыклад, зрабіць ляльку ў выглядзе шкілета, падобнага да галівудскай актрысы. Это исторический персонаж, на самом деле. Была такая известная киноактриса эпохи немого кино Мэри Пикфорд. И вот я сделала такую вот роскошную даму, улыбающуюся. И она действительно получилась похожая. Она очень похожа и внешне, и вот как это, косточки, персонаж, блестящая, вся такая улыбающаяся. Ну, и она действительно объездила вот сейчас весь мир. Экспонаты з калекцыі Аллы Алёнінай перамагалі ў розных конкурсах і выставляюцца ў Італіі, Іспаніі, Эстоніі, Расіі, Японіі і Кітаі. Асаблівай папулярнасцю карыстаюцца лялькі-абярэгі ў выглядзе асінавага кола ці павучыхі. Многія работы пасля заканчэння экспазіцыі адразу адправяцца вандраваць па свеце, таму варта наведаць гасцёўню Уладзіслава Галубка да 14 чэрвеня.